З Маріяй да Бога шлях надзеі. Пад такім дэвізам сёлета прагнем перажыць урачыстасць Маці Божай Браслаўскай валадаркі азёраў. З Марыяй у малітве Богу даручым нашае жыццё, нашыя справы і цяжкасці, радасці і спадзяванні нашых родных і блізкіх, нашую краіну, Беларусь і ўвесь сучасны свет. Таму, дарагі брат і сястра, ад усяго сэрца, запрашаю кожнага з вас 22-23 жніўня ў Браслаў, край блакітных азёраў, каб сэрцам дакрануцца да велічы Божай ласкі, каб адпачыць душою і атрымаць благаслаўленне з рук апостальскага нунцыя. Спадзяюся на нашу сустрэчу ў гэтым цудоўным месцы 22-23 жніўня. До сустрэчы!